У эфіры інфармацыйная праграма «7 дзён». У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі першага тыдня вясны. Нашы корэспандэнты настолькі ўразіліся завяршэннем каляндарнай зімы, што і тэмы для сюжэтаў выбіралі больш цёплыя і, можна сказаць, аптымістычныя. Сёння ў праграме «7 дзён». Потенциальный товаропроизводитель должен быть уверен, что он будет востребован. И особенно первые годы. Старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Михаил Мяснікowicz наведаў Віцебскі медыцынскі універсітэт і азнаёміўся з магчымасцямі айчыннай фармацэўтыкі. Уже давным-давно надо менять подходы. Уже население не то, которое было раньше, и количество населения не то. А деньги нужно зарабатывать. Развіццё і падтрымку асабістых падсобных гаспадарак грамадзян в области абмеркавалі на прэзідыуме абласнога савета дэпутатаў. Район оказывает 70% помощи у себя, а 30% помощи в областном центре. У Шуміліне пасля рэканструкцыі адкрыўся тэрапеўтычны корпус раённай бальніцы. Будаўнікі працавалі тут каля 2 гадоў. Китайская компания ZTE Corporation разглядае перспектывы ўдзелу ў стварэнні Віцебскай сіліконавай даліны. У Беларусі створана міжведамасная рабочая група для распрацоўкі інвестыцыйных праектаў, у рэалізацыі якіх можа прыняць удзел замежная кампанія. Узначаліў яе намеснік міністра эканомікі Беларусі Александр Ярашенко. Акрамя стварэння Віцебскай сіліконавай даліны, парка інфармацыйных і інавацыйных тэхналогій, гэта інвестпраекты «Электронная школа» і будаўніцтва завода па вытворчасці абсталявання для электроннай школы. Міжведамасная група распрацуе магчымыя схемы фінансавання гэтых праектаў, у тым ліку з удзелам крэдытаў КНР. Пра вынікі гэтай работы ўрад Беларусі праінфармуюць да 1 ліпеня 2016 года. У Бешанковічах сумеснае таварыства з абмежаванай адказнасцю «Націвіта» наладжвае вытворчасць медыцынскіх прэпаратаў. Гэта першы праект у Беларусі з удзелам вядомых фармацэўтычных кампаній Славакіі, Літвы, Індыі. Агульны аб'ём інвестыцый – $15 мільёнаў. Яго рэалізацыя пачалася ў 2012 годзе. Ужо 20 фармацэўтычных прэпаратаў прайшлі рэгістрацыю. Закуплена сучаснае еўрапейскае абсталяванне. Зараз актыўна вядуцца будаўнічыя работы. У сярэдзіне лета адкрыецца першы вытворчы блок і адміністрацыйна-лабараторны корпус, які ўзводзіцца з нуля. Да канца бягучага года плануецца выпусціць першую прадукцыю, а ў 2017 выйсці на поўны цыкл вытворчасці фармацэўтычных прэпаратаў агульным аб'ёмам на суму ў $25 миллионов. Сам проект достаточно уникальный. В Беларуси таких проектов еще нет, потому что предприятие нацелено на выпуск первых генерических препаратов, биоаналогов и инновационных препаратов. В принципе, это все препараты с большой добавленной стоимостью, занимающие большой объем в бюджетном финансировании, и поэтому появление и вывод этих продуктов позволит снизить нагрузку на бюджет, при этом гарантируя нашим пациентам высокое качество этого продукта. У вытворчасці будуць задзейнічаны каля 40 чалавек. Падрыхтоўкай спецыялістаў тут заняліся загадзя. У асноўным гэта студэнты ВДМУ. Першыя 5 чалавек былі адабраныя падчас алімпіяды па біятэхналогіях. Яны ўжо прайшлі стажыроўку на фармацэўтычных прадпрыемствах Расіі. Аб'яднанне намаганняў вытворцаў і навукоўцаў дазволіць вывесці фармацэўтычную галіну на інавацыйны шлях развіцця. Значная роля ў стварэнні лекавых прэпаратаў належыць Віцебскаму дзяржаўнаму медыцынскаму універсітэту, які валодае багатай навуковай базай. Установу наведаў старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Михаил Мяснікowicz. Ён азнаёміўся з магчымасцямі айчыннай фармацэўтыкі. Інна Кірыенкава аб прапановах віцебскіх вучоных і вытворцаў. Віцебскі медыцынскі універсітэт валодае багатым навуковым патэнцыялам, сучаснае матэрыяльна-тэхнічнае аснашчэнне, наяўнасць высокакваліфікаваных кадраў – усё гэта дазваляе праводзіць даследаванні і распрацоўкі на высокім узроўні. Аднак выкарыстаць спаўна гэты навуковы рэсурс у вытворчасці лекавых прэпаратаў пакуль не ўдаецца. Ёсць праблемы з падрыхтоўкай спецыялістаў, якім не хапае практычных навыкаў. Да і навучанне ў ВНУ не павінна насіць акадэмічны характар. Гэтыя прапановы выказвалі прадстаўнікі медыка-фармацэўтычнага кластера. Да рэчы, аб'яднанне было створана ў Беларусі летась, каб надаць фармацэўтычнай галіне інавацыйны імпульс развіцця.
Проблемы, те, которые сегодня есть, это прежде всего слабое развитие кластерного движения как такового в Беларуси, малое количество законодательных актов, которые отражало бы возможности развития кластера, взаимодействия между участниками кластера и между государством, и возможность финансирования определенных программ, которые в конечном итоге дают возможность для страны получать собственный качественный продукт, экономя при этом бюджетные деньги на его закупки в случае поставки именно импортных продуктов аналогичных. Неабходна падтрымліваць айчынных вытворцаў фармацэўтычнай галіны. Яшчэ на стадыі распрацоўкі праводзіць тэндары і адбіраць кампаніі, якія возьмуць на сябе адказнасць за распрацоўку і выпуск адпаведных прэпаратаў, каб у далейшым можна было з імі заключаць доўгатэрміновыя кантракты на іх закупку. Михаил Мясніковіч заўважыў, што сам вытворца павінен быць упэўненым у запатрабаванасці сваёй прадукцыі. Прежде чем вкладывать большие инвестиции в науку, в создание этих лекарств, в организацию производства, потенциальный товаропроизводитель должен быть уверен, что он будет востребован. И особенно вот первые годы, поскольку это достаточно сложно, конкурировать, будем говорить, в условиях открытого пространства рыночного. Прадстаўнікі медыка-фармацэўтычнага кластера прапанавалі дзве праграмы па развіцці фармацэўтычнай вытворчасці. Усе яны маюць патрэбу ў дзяржаўнай падтрымцы. Первая программа – это по развитию лабораторий и центра трансфера технологий в медуниверситете для того, чтобы по тем проектам, которые сегодня есть у производителей и участников кластера, начались дополнительные исследования, позволяющие решить вопросы как с разработкой, так и с контролем качества производимых лекарственных средств. И вторая программа – это программа создания лаборатории по малому химическому синтезу, которая позволит в рамках производственных программ производителя осуществлять синтез дорогостоящих субстанций, приобретаемых за рубежом. Цяпер ад урада краіны, яго рашэння будзе залежаць рэалізацыя гэтых праграм, а таксама ўзаемаадносіны паміж медыка-фармацэўтычным кластарам і дзяржавай. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Стварыць сістэму падтрымкі падсобных гаспадарак запатрабаваў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на пасяджэнні прэзідыума аблсавета. Выкананне рэспубліканскай праграмы развіцця і падтрымкі асабістых гаспадарак грамадзян абмяркоўвалі дэпутаты на гэтым тыдні. Нашы карэспандэнты з падрабязнасцямі. Больш за 148 тысяч сем'яў на Віцебшчыне вядуць асабістыя падсобныя гаспадаркі, і гэтая лічба істотна не змяняецца апошнія гадоў 5. Вяскоўцы вырошчваюць садавіну і гародніну, трымаюць буйную рагатую жывёлу, свіней і птушку, а лішкі прадукцыі прадаюць дзяржаве. У сваю чаргу і сельсаветы, і сельскагаспадарчыя арганізацыі такіх гаспадароў падтрымліваюць, выдзяляюць сенакосы і пашы, дапамагаюць з тэхнікай, забяспечваюць насеннем і угнаеннямі. Але аддача ад падсобных гаспадарак не становіцца большай. Анализируя данные за последние 5 лет, можно отметить снижение показателей по производству в личных подсобных хозяйствах молока, скота и птицы. Это прежде всего связано с сокращением численности и старением сельского населения, постоянной доступностью в торговой сети данных продуктов животного происхождения, высокой трудоемкостью производства молока и мяса на личных подворьях. Поголовье буйной рогатой жывёлы ў асабістых падсобных гаспадарках в области зніжаецца каторы год запар. І гэтай праблемай ніхто дэталёва не займаецца, констатуе старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Маладняк у насельніцтва закупляе спажыўкааперацыя, а не напрамую жывёлагадоўчыя комплексы. А гэта яны павінны далей адкормліваць і вырошчваць цялят. Вось толькі ці так гэта на справе, або маладняк адразу ідзе на мяса, за гэтым ніхто не сочыць. Цяляты ператвараюцца ў лічбы на паперы, ды і тыя ў кіраўніка вобласці разыходзяцца с объективными данными. 17 тысяч поголовья коров, и всего лишь, опять же непонятно, в одних данных вы даете 4 тысячи законтрактовали, а мне принесли данные, что всего лишь только 1900 сельскохозяйственной организации попало этих целят, а где остальные? Поголовье падает ежегодно в области, и никто этим вопросом не занимается детально, нет системы никакой абсолютно. Тым часам спажыўкааперацыя закупляе ў насельніцтва і малако, і лішкі садавіны і гародніны. За 2015 год за гэтую прадукцыю гаспадары асабістых падсобных гаспадарак атрымалі 187 мільярдаў рублёў. Неадрэнны дадатковы заробак, і штогод аб'ёмы закупак растуць. Было обследовано 125 тысяч дворов
В результате проведенной работы были заключены договора на картофель, овощи, фрукты, мясопродукты. Закупку излишков продукции в системе потребительской кооперации ведут более 100 стационарных приемно-изготовительных пунктов, магазины в сельской местности, а кроме того, к сезону заготовок расположены сезонные заготовители и разъездные. Аднак кіраўнік вобласці лічыць, гэта кропля ў моры. Закупляць у насельніцтва можна ў разы больш. Трэба толькі наладзіць сістэму, а пакуль жа садавіна гніе, а не перапрацоўваецца. А лясныя ягады і грыбы закупляюцца толькі на 10% ад магчымых аб'ёмаў. Спажыўка аперацыя ледзьве зводзіць канцы з канцамі, а магчымасць зарабіць ёсць. Я не просто в плане критики, я все всячески пытаюсь как-то вас нацелить на совершенно другую идеологию, что деньги нужно зарабатывать. Сёння чацвёртая частка ўсёй сельскагаспадарчай прадукцыі ў вобласці вырабляецца менавіта ў асабістых падсобных гаспадарках. Гэта ў першую чаргу дае магчымасць людзям зарабіць дадатковыя грошы. Спажыўка аперацыя ў сваю чаргу павінна грамотна распарадзіцца купленай у насельніцтва прадукцыяй, перапрацаваць яе і прадаць. Таксама з тым, каб атрымаць прыбытак. Ольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Стаўкі падатку для грамадзян, якія здаюць у наём уласнае жыллё, павялічыліся. Рашэнне Віцебскага абласнога савета дэпутатаў уступіла ў сілу. У большай ступені павелічэнне падатку закране жыхароў абласнога цэнтра, у меншай кватэраздатчыкаў раённых цэнтраў. Если в центре города Витебска в прошлом году сдавал квартиру однокомнатную и приходилось уплачивать собственнику этого жилья подоходный налог в размере 210 тысяч, то за февраль 2016 года ему уже придется уплатить 240 тысяч белорусских рублей. Если квартира сдается на окраине города Витебска, то если в прошлом году собственник уплачивал 190 тысяч белорусских рублей при сдаче однокомнатной квартиры, то в этом году ему придется уплатить 220 тысяч белорусских рублей. Что касается районных центров нашей области, то ставка увеличилась незначительно с 80 тысяч до 90 тысяч белорусских рублей за каждую сдаваемую комнату. Па афіцыйных дадзеных больш за 12 тысяч грамадзян здаюць жыллё ў вобласці. За апошні год іх колькасць узрасла на 1500 чалавек. Агульная сума падаткаў склала амаль 14 мільярдаў рублёў. Між тым фіскальныя органы выявілі больш за 100 нелегальных кватэраздатчыкаў. Разам са штрафнымі санкцыямі з іх спагнаны ў бюджэт 105 мільёнаў рублёў. У Шуміліне пасля рэканструкцыі адкрыўся тэрапеўтычны корпус раённай бальніцы. Новы выгляд ён набыў не толькі знешне. Пра перамены ў раённай медыцыне Віктор Праліч. Открытие адноўленага тэрапеўтычнага аддзялення Шумілінскай раённай бальніцы чакалі даўно і медыкі і пацыенты. Амаль 2 гады ім прыйшлося туліцца ў палатах неўралогіі. І вось дзверы адноўленага тэрапеўтычнага аддзялення нарэшце адчыніліся. Тэрапеўтычнае аддзяленне разлічана амаль на 500 пацыентаў. Пасля рэканструкцыі замест адной палаты павышанай камфортабельнасці у бальніцы з'явілася 2. Галіна Пашкевіч прызнаецца, што папраўляць здароўе прыходзілася шмат дзе, аднак тут яна адчувае сябе як дома. Раньше ж не было, сейчас и холодильники, и телевизор, и все, и вообще удобные кровати. Я ощущаю, что здесь тоже то книжки, то телевизор, то там что-то. У меня нет ощущения, что я не дома. Новому жыццю старога аддзялення рады і самі медработнікі. Кажуць, што раней прыходзілася працаваць куды ў больш цеплых умовах. Во время ремонта были на первом посту, больные находились в одном отделении. Ну, конечно, в палатах было побольше человек. После ремонта комфортные условия, чистенько, приятно находиться на рабочем месте. Модернизация, реконструкция існуючых і ўзвядзенне новых сацыяльна значимых аб'ектаў была і застаецца галоўнай задачай улады, нават пры сённяшніх няпростых эканамічных умовах. Кошт пытання апошняй рэканструкцыі амаль 2 мільярды рублёў. Менавіта столькі пайшло бюджэтных сродкаў на тэрапію аддзялення. 3-4 года назад, то в таких вот районных центрах всего оказывалось 30% помощи населению, жителям этого региона. Вся остальная помощь оказывалась в межрайонных центрах и в областном центре. В настоящий момент, вот благодаря тому, что были в первую очередь созданы хирургические отделения, реанимационные, укомплектованные районы узкими специалистами, объем помощи увеличился до 70%. Основное – это
приведение в порядок медицинских объектов, особенно в таких районных центральных больницах. Открытие это однозначно. Конечно, будем продолжать работы, и работы эти продолжаются сегодня у нас на медицинских учреждениях Новополоцка, Полоцка, Орши и города Витебска. Это однозначно, потому что задача поставлена сделать их основными медицинскими центрами. Ну и, надеюсь, еще же в ближайшее время практически готов уже к открытию большой комплекс для игровых видов спорта в городе Орша. Між тым, на гэты год запланавана адкрыццё яшчэ аднаго аб'екту ў Шуміліне. Райцэнтр абзавядзецца сваім фізкультурна-аздараўленчым комплексам. Плануецца, што дзверы ён адчыніць ужо ў верасні. Віктор Праліч і Сергей Котаў, навіны Шуміліна. Рэспубліканская патрыятычная акцыя «Тут жыве ветэран» працягваецца ў Віцебскай вобласці. Шыльду з такім жа надпісам і словамі падзякі прымацоўваюць да кватэр і дамоў абаронцаў айчыны. Ініцыявала акцыю грамадскае аб'яднанне «Беларускі фонд міру» пры падтрымцы актыўнай моладзі краіны БРСМ. Наш корэспандэнт Віктор Праліч прыняў удзел у карыснай справе і падзякаваў ветэранам за перамогу. Сімвал мужнасці і бессмяротнасці савецкага подзвігу плошчы Перамогі ў Віцебску. Штодзень сюды прыходзяць гараджане і госці, каб аддаць даніну памяці паўшым героям. Не першы год цэнтр Віцебску прыгожвае калаж з фотаздымкаў, на якім ганаровае месца займае зроблены калісьці фотаздымак Мікалая Івановича Мамошына. А сёння да ветэрана завіталі ў госці вучні сярэдняй школы номер 23 прадстаўнікі улады Фонду міру. Мы должны все вместе сделать так, чтобы эти люди чувствовали наше внимание и заботу не только в день 9 мая или накануне, а повсеместно и всегда. Миколай Иванович у свае 90 спяваць па-ранейшаму любіць, а фронтовые песни, як і ўспамін аб вайне, заўжды ў сэрцы. Это наша русская Катюша, немчуре поет за упокой. Меня сильно уважают, очень сильно. И вот эти 23-я школа, она готова меня на руках носить. Я туда прихожу, а они, дедушка, песни пой. Я пою «Катюша», потом «Креница». Вот, хорошая песня. Спасибо государству, заботиться за ветеранов. Сёння ў знак пашаны і урачыстай абстаноўцы моладзь прымацавала да дома ветэрана шыльду «Тут жыве ветэран, дзякуй за перамогу». Аднак толькі гэтым удзячнасць маладога пакалення не абмяжоўваецца. Каждая школа, каждое учреждение посещает участника Великой Отечественной войны, ветераны Великой Отечественной войны, оказывает по мере возможности помощь, особенно те, которые проживают на сегодняшний день одни. Рэспубліканская акцыя «Тут жыве ветэран, дзякуй за перамогу» прымеркавана да 75-й гадавіны пачатку Вялікай Айчыннай вайны. Прадоўжыцца яна да 9 мая. Віктор Праліч і Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Вартавыя парадку на гэтым тыдні адзначылі прафесійнае свята Дзень беларускай міліцыі. Урачыстасці з гэтай нагоды прайшлі ў Віцебску. Лепшых супрацоўнікаў традыцыйна ўзнагародзілі каля помніка загінуўшым міліцыянерам. Наша здымачная група не толькі прысутнічала на цырымоніі, а і даведалася, як нясуць службу лепшыя праваахоўнікі вобласці. Міліцейскую форму і свае першыя пагоны Яўген Сакоўскі атрымаў 3 гады таму. Нельга сказаць, што кухар па адукацыі марыў служыць у органах. Ён проста шукаў сябе. І зараз упэўнены, знайшоў менавіта тут, у палку патрульна-паставой службы. Зброя ў кабуры, 11 чалавек падначаленых і агульная справа – парадак на вуліцах горада. Штодзень сяржант правярае, як міліцейскія нарады нясуць службу на сваіх маршрутах. Где находитесь? Находимся в Победы 1. Ожидайте на стояночке. Першамайскі раён Віцебска самы вялікі па колькасці жыхароў. Тут і спальныя мікрараёны, і рынкі, і інтэрнаты. За бяспеку і парадак адказвае патрульна-паставая служба, у тым ліку і Яўген Сакоўскі. В этой работе нравится больше всего, что здесь много общения с людьми. И сколько бы ни происходило всяких чрезвычайных ситуаций, всегда на первом месте у нас стоит патрульно-постовая. И патрульно-постовая является основой всех служб нашего города и республики.
Малады, энергічны і адказны камандзір. Так пра сяржанта гаворыць кіраўніцтва. Таму і вырашылі да прафесійнага свята ўзнагародзіць Яўгена нагрудным знакам «Выдатнік міліцыі». Такую адзнаку міліцыянер атрымаў ва ўрачыстай абстаноўцы разам з іншымі сваімі калегамі. Лепшым праваахоўнікам вобласці ўручылі падзякі, ганаровыя граматы і нагрудныя знакі. Галоўны міліцыянер Прыдзвіння расказаў, што сёння да супрацоўнікаў органаў унутраных спраў прад'яўляюць новыя патрабаванні. Сучасны міліцыянер – гэта не толькі физичная сила, а и интеллект. В Витебской области одно из самых высоких доверия граждан к органам внутренних дел. Ну, это не предел, конечно же, есть нам к чему стремиться, и мы будем повышать качество работы. В первую очередь, конечно же, мы в этом году свои усилия стремим к работе на селе. К сожалению, конечно же, там у нас мало обеспеченные граждане, как правило, это престарелые граждане, которые сегодня им требуется защита. И вот в этом году, конечно, будем серьезное внимание уделять селу. Напярэдадні прафесійнага свята ў Віцебску да помніка супрацоўнікам міліцыі, якія загінулі пры выкананні службовага і воінскага абавязку, усклалі вянкі і кветкі. Іх памяць ушанавалі зброевым залпам. Павіншаваць калег прыехалі госці, калегі паліцэйскія з Расійскай Федэрацыі. Урачыстасці з нагоды Дня беларускай міліцыі працягнуліся ў Віцебскай абласной філармоніі. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. У Віцебску міліцыянер выратаваў дзіця. Хлопчык знаходзіўся на нерэгулюемым пешаходным пераходзе, а ў гэты момант, забыўшыся пра тормоз, па дарозе рухаўся мікрааўтобус. Трагедыя не здарылася толькі дзякуючы Сергею Баталку. Перад сутыкненнем супрацоўнік дэпартамента аховы паспеў схапіць школьніка і пацягнуць назад. Нягледзячы на тое, што аўтамабіль падняў на капот абодвух пешаходаў, асноўны удар атрымаў дарослы. Сергей Баталка пашкодзіў нагу. На месцы здарэння яму была аказана медицинская допомога. Шестиклассник не потерпел. Ушиб левой голени у меня. Ушиб левой голени. Осмотрели, значит, внутренние органы УЗИ, мы ездили с сотрудниками ГАИ сразу же, медпункт. То есть все нормально, никаких вопросов нет. Со здоровьем все хорошо. Мальчик тоже жив-здоров. Я выполнял свой долг. Это моя работа. И даже если бы я находился и в гражданской форме одежды, все равно я должен был принять меры. Огромное ему спасибо. Без него бы я бы не выжил бы. Если бы я бы там был бы, а он бы ушел дальше, меня бы уже не было тут. У выніку аварыі 58-гадовы вадзіцель мікрааўтобуса прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне правілаў дарожнага руху. Міжнародны дзень барацьбы з наркотыкамі адзначылі на гэтым тыдні. Падчас акцыі «Моладзь супраць наркотыкаў» у Віцебскай вобласці прайшлі мерапрыемствы па прафілактыцы распаўсюджвання і ўжывання шкодных рэчываў. Вучні сярэдняй школы нумар 25 Віцебска паўдзельнічалі ў флэш-мобе пад дэвізам «Скажы наркотыкам не». Падлеткі расказалі пра негатыўнае ўздзеянне, якое наркаманія аказвае на здароўе чалавека і нацыі ў цэлым. Старшакласнікі выказалі і сваю ўласную пазіцыю ў дачыненні да забароненых рэчываў. Ты портишь себе сам здоровье, и я считаю, что лучше заниматься спортом, так как ты будешь здоров, всегда потянут, счастлив, будешь идти по жизни всегда с хорошими намерениями. Я считаю, что наркоманом можно стать, приняв одну дозу, а потом лечиться ты будешь всю жизнь страдать от этого. И твои родные тоже будут страдать, ты угробишь свое будущее. Обращается молодежь к молодежи. И если, может быть, достаточно взрослым людям и медикам сложнее достучаться до молодежи, то я думаю, что именно как равный обучает равного, именно молодежь, обращаясь к молодежи, мы надеемся, что это будет иметь положительный результат. И многие, кто сегодня потянулся за этим страшным зельем, остановятся, потому что хочется, чтобы в каждом доме, в каждой семье был мир, покой, тепло и уют. И чтобы ни одна семья не страдала от этого страшного зла, как наркотики. На жаль, большая частка наркаманаў маладыя людзі. Многія падлеткі лічаць забароненыя рэчывы сродкам, які дазваляе хутчэй пасталець. Менавіта на выкараненне падманных уяўленняў сярод моладзі і накіраваная акцыя «Скажы наркотыкам не». Абласное радыё цяпер вяшчае на FM. Новы праект пад назвай «Утро Придвинья» выходзіць у звыклы для слухачоў абласнога радыё час у 6:40 на радыё Віцебск. Каляндарную зіму праводзілі ў Полацку, жартоўныя спаборніцтвы па лыжах на асфальце, бадмінтон з блінамі і выпрабаванні для сапраўдных мужчын. Сілу і здароўя да наступнай зімы абяцалі ўдзельнікам свята народныя абярэгі.
прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва ушанавалі ў Віцебску, а ў вёсцы Росіца Верхнядзінскага района ксёндз дорыць жанчынам тюльпаны, якія спецыяльна вырасціў да свята. У нязвыклай для сябе ролі выступілі ў мінулыя выхадныя ратаўнікі. Супрацоўнікі абласнога ўправлення МНС упершыню правялі зімовае спартыўнае свята. Яны даказалі, хто ўмее добра працаваць, умее і добра адпачываць. Разам з сем'ямі ратаўнікі бегалі на лыжах, стралялі са зброі, гулялі ў хакей і каталіся на санях. А назіраў за гэтым наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Мы настроены серьезно и хотим вам показать. Здесь мы все профессионалы, с нами вам не совладать. Спартыўнае свята сабрала ўсіх жадаючых. Добраму настрою і бадзёраму духу садзейнічала сонечнае і па-вясенняму цёплае надвор'е. І адразу было зразумела, што не дзеля вялікіх спартыўных перамог сабраліся ратаўнікі. Галоўнае адпачыць душой і атрымаць зарад бадзёрасці. Собрали весь гарнизон с семьями для того, чтобы люди смогли отдохнуть, посмотреть друг на друга, поделиться опытом, посоревноваться. Никогда из-под палки мы не работаем. Люди пришли здесь по зову сердца, потому что тот, кто умеет хорошо работать, должен уметь хорошо отдыхать. А тым часам уся тэрыторыя парка савецкай арміі ператварылася ў арэну для спаборніцтваў. У імправізаваным ціры варашылаўскія стралкі з лёгкасцю выбівалі дзевяткі і дзесяткі, а побач аматары жалезных гульняў не менш спрытна ўздымалі пудовыя гіры. Усюды панавала добразычлівая атмасфера, было відавочна, што першае спартыўнае зімовае свята прыйшлося даспадобы ратаўнікам. Важны такие мероприятия, потому что они объединяют коллектив, во-первых. Во-вторых, способствуют поднятию спортивного уровня. И самое главное, здесь залаживаются основы дружбы между отделами, между отдельными людьми, которые, может быть, потом, вот как в нашем коллективе конкретно, вот семья Войновских, Катерина и ее муж, они ездили на соревнования, на предыдущие соревнования торслёт, а сегодня они уже муж и жена. Арыгінальным спаборніцтвам стаў хакей на снезе. У сапраўдных валенках замест традыцыйных канькоў ратаўнікі з азартам ганялі тэнісны мяч, каб паразіць невялічкія вароты. Але перайграць галкіпераў жанчын было вельмі складана. Классно, позитивно, весело. Первый раз играю в хоккей. Надеюсь, не подведу свою команду. На коньках, значит, стоите уверенно? Ну, на таких, да. А кульмінацыяй спартыўнай праграмы стаў усім вядомы конкурс «Тата, маці, я. Спартыўная сям'я». Дзеці і дарослыя показали выдатную форму, з'яднанасць і прагу да перамогі. Профессиональные качества спасателя – это, конечно же, сила, ловкость, выносливость. Поэтому мы всей семьей стараемся поддерживать эту форму. Сегодняшний праздник, он действительно спортивный, он действительно праздник, который, хотелось бы все-таки, чтобы здесь было весело, хорошее настроение. По-моему, у нас это сегодня удается. Пераможцы спартыўнага свята атрымалі заслужаныя прызы і салодкія падарункі. Няхай з цяжарам у руках і нагах, але са смехам і жартамі яны пакідалі спаборніцтвы. А гэта самая выразная прыкмета таго, што першы блін не стаў камяком. І свята сапраўды атрымалася. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Кірмаш, блінны батл і лыжныя гонкі на асфальце. У апошнія выхадныя лютага зіму праводзілі і ў Полацку. Галоўную плошчу горада ўпрыгожылі метровыя лялькі-вяснянкі, а сапраўдныя мужчыны паспрабавалі ўзабрацца на 11-метровы слуп. Нашы корэспандэнты з месца падзей. Шум гандлёвых радоў, песні і пах бліноў з прыпёкам у Полацку на галоўнай плошчы праводзены зімы. Як правильно сустракаць вясну, у Полацку ведаюць дакладна. Жартоўныя спаборніцтвы на полацкіх лыжах, што едуць нават па асфальце, бадмінтон з блінамі. А гэта выпрабаванне для сапраўдных мужчын, 11-метровы драўляны слуп, па якім трэба ўзабрацца на самы верх. Атрымліваецца не ва ўсіх смельчакоў, некаторыя з'язджаюць уніз пад расчараваны ўздых і суцешальныя аплодысменты гледачоў. В этом году столб намного сложнее, чем в прошлом. Вода это чтоб лучше залазишь тогда. Сцепление с столбом более лучше. Но наполовину столба хватает, потом все равно все высыхает. Силу и здоровье до наступной зимы обещали удельникам свята народные обереги. Ляльки-вяснянки от маленьких до метровых тканинных фигур привезли на свято народные умельцы. Так вот сделана такая кукла, птица радость. У нее головной убор, как птица, на ней все птички. Она призывает весну. Весна красна, приходи! Асаблівая ўвага яшчэ аднаму старажытнаму сімвалу бліну. Нават вырашылі вызначыць, хто болей ведае блінных рэцэптаў і аб'явілі конкурс. Разгуляйце яшчэ на вячоркі чачоха. Не менш за паўсотні страў з бліноў прадставілі ўдзельнікі на суд журы.
Рецептура. Есть блины на шпинатном соусе, на морковном, на свекле, начинки самые разнообразные. Я первый раз многие вещи вижу. Я думаю, пока дойду до конца, у меня, наверное, штук 20-30 новых рецептов появится. Знайсці забаву па душы ў цэнтры Полацка мог кожны, нават той, хто проста прыйшоў наканец упэўніцца, што хутка вясна, хоць пакуль і каляндарная. Віктор Праліч, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі, навіны Полацк. Зіму хоць і праводзілі, але развітвацца яна не спяшаецца. Цыклон Зіссі, які панаваў на Віцебшчыне ў першы дзень каляндарнай вясны, пакінуў у рэгіёне дэкадную норму ападкаў. Найбольшую таўшчыню снежнага покрыва зафіксавалі метэаролагі ў Віцебску і Оршы. Тут выпалі 18 і 16 міліметраў ападкаў адпаведна. Галоўныя навіны раёнаў вобласці кожны дзень на радыё Віцебск. Новы інфармацыйны праект пад назвай «Утро Предвинья» дэбютаваў на FM. Даведацца пра жыццё рэгіёну можна па буднях у 6:40 раніцы. Слухачоў чакаюць 20 хвілін цікавых фактаў з першых вуснаў. Спецыяліст па навінах Артур Смалякоў узяў інтэрв'ю ў нашых радыёкалег. Гэтыя людзі ведаюць, як рабіць навіны. За плячыма гады працы ў эфіры. Яшчэ 10 год таму цяжка было ўявіць, што радыё на кухні калісьці замоўкне. Але на двары 2016 тэхналогіі мяняюцца, а абласное радыё цяпер вяшчае на FM. Новы праект пад назвай «Утро Предвинья» выходзіць у звыклы для слухачоў абласнога радыё час у 6:40 на радыё Віцебск. У эфіры мы не першы год, і гэта для нас не навіна. Зараз крыху змяніўся наш фармат, мы выходзім у FM-фармаце. Раней гэта былі правада. Мір не стаіць на месцы, ён рухаецца, таму мы таксама разам з ім развіваемся. И наша галоўная, напэўна, перавага, мы выходим на белорусской мове. Работы очень много, большой объем информации, информация эксклюзивная, 13 районов, мы ее все обрабатываем, изучаем, адаптируем. Но слушатель, хоть мы колоссально устаем, но слушатель не должен этого слышать, не должен это ощущать, поэтому собираемся, настраиваемся и в эфир. Мы являемся преемниками славных традиций белорусского радио и очень надеемся на то, что эта программа найдет и своего слушателя, привлечет новых слушателей среди молодого поколения, которое также является постоянным слушателем радиостанции «Витебск», ну и, естественно, получит оперативную информацию о том, что происходит в нашем регионе. Сёння радыё Віцебск у дзясятцы самых папулярных станцый краіны, абагнаўшы ўсіх рэгіянальных канкурэнтаў. Поспех прыносяць не толькі новыя праекты. Кожны дзень на хвалі 91,2 FM ранішняе і вячэрняе шоу, музычныя хіт-парады, выпускі навін. Над эфірам працуюць гукарэжысёры, рэдактары, діджэі. Апошніх цяпер можна ўбачыць і на тэлеканале «Віцебск». Спецыяльна для прамых уключэнняў радыёстудыю пераабсталявалі ў тэлепавільён. Мы вообще очень рады тому, что теперь нас можно и видеть в хорошей картинке, с хорошим сигналом, так скажем, который выдает телеканал «Витебск». Поэтому я думаю, что это только в плюс и нам, и телеканалу «Витебск». Ну, в общем, в любом случае мы делаем общее дело. Радио «Витебск» — это 24 часа собственного вещания, что очень важно. Мы единственная в нашей области радиостанция с собственным таким, да, круглосуточным вещанием. Это 12 передатчиков, которые стоят по области. Даже один передатчик у нас стоит в Минской области. И благодаря этому нас слышно в любом уголке нашего региона, а также прилегающих районах Литвы, Латвии, России, в Минской области кусочком, да, нас где-то слышно даже в Гродненской области. Адна са старэйшых радыёстанцый краіны пачала вяшчаць 18 гадоў таму. Сёння аўдыторыя радыё Віцебск каля 3 мільёнаў слухачоў. Тых, хто паспеў шчыра полюбіць хвалю 91,2 FM. Бо без яе раніца, магчыма, не была б такой бадзёрай, дзень цёплым, а вечар прыемным. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Навучэнцы Віцебскага каледжа ствараюць карціны на метале і вышываюць без іголкі. Новыя для захаду і старыя для ўсходу тэхнікі педагогі-наватары з вучнямі пачалі асвойваць некалькі месяцаў таму. Сёння хендмейд-экспазіцыю упрыгожваюць каля 50 работ. У незвычайнай калекцыі установы японскія шары, тэмары і карціны кінусайга. З незвычайным трэндам азнаёміўся Артур Смалякоў.
Сёлета Витебскі індустрыяльна-тэхналагічны каледж стварае эксклюзіў. Навучэнцы асвойваюць кітайска-японскія тэхнікі вышывання на метале і шарах. Незвычайныя ўзоры нагадваюць калейдаскоп, а сіметрыя малюнкаў гіпнатызуе кожнага. Гэтага кругляша з тысячагадовай гісторыі завуць Тэмары. Калісьці ён быў дзіцячай цацкай, цяпер форма прыкладнога мастацтва з тысячамі прыхільнікаў ва ўсім свеце. Мініяцюрныя шэдэўры лічаць абярэгам і дораць на святы. У старажытным Кітаі шары рабілі з абрэзкаў старога адзення, у віцебскіх унутры папера. Когда мы видели на картинке, то нам казалось, что стежки очень длинные, мы сделаем это очень быстро, и как бы это не займет много времени. На самом деле оказалось, что это достаточно сложно. У этой техники очень много нюансов, особенно сложно это разметка. Тэмары нарадзіліся ў Кітаі, а кінусайга ў Японіі. Гэты від творчасці віцябляне пачалі вывучаць на факультатывах у верасні. Тэхніка незвычайная, пэтчворк з кавалачкаў без іголкі. Каб асвоіць, трэба працаваць уважліва. Одну картину ствараюць 3 тыдні. На пенопласт наносим рисунок, потом мы прорезаем его. И самое интересное, что в этом бывает, это подборка тканей. Надо, чтобы они подходили по цвету, чтобы это сочеталось очень, было очень красиво. Мы каждый год придумываем что-нибудь новое в стиле пэтчворка. Раньше мы делали коврики, скатерти, покрывала. Потом мы плавно перешли из этих кусочков, выполняли изделия. Юбки, платья, блузки. В этом году мы познакомились с новой техникой кінусайга. Карціны з абрэзкаў і вышыўка на шарах толькі частка ноу-хау установы, ёсць і больш брутальныя заняткі. Навучыцца вышываць крыжыкам не праблема, але рабіць гэта на метале можа далёка не кожны. Майстар-клас у незвычайнай тэхніцы дадуць навучэнцы Віцебскага каледжа. Выйсці за межы традыцыйнага для іх звычайная справа. На талерках і патэльнях фантазія наватараў не спыняецца. Будучыя швачкі заўсёды гатовы пусціць у ход цяжкую артылерыю. Вышивку мы выполняем не только на шарах и на металле. Мы можем выполнять ее, допустим, в качестве украшения каких-то предметов быта. Например, утюга. Существуют вот такие специальные подошвы для утюжки, да, которые прикрепляются к утюгу. Вот мы решили как бы украсить в этом году утюги тоже счетной вышивкой. Это может быть любая кухонная утварь, посуда, это может быть капот машины, дверца машины, что угодно. Незвычайных работ у індустрыяльна-педагагічным ужо каля 50, і іх колькасць расце з кожным днём. Лепшы хендмейд праз тыдзень паедзе на рэспубліканскую выставу, дзе віцябляне заўсёды лепшыя. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін, тэлерадыёкампанія «Віцебск». Сенінскіх нявест у год культуры навучаць рыхтаваць пасаг. Нацыянальныя традыцыі, рамёствы і абрады адраджаюць у сянно. Тут стартаваў вялікі творчы праект па вывучэнні беларускай культуры. Тонкасці ткацтва, вышыўкі, пляцення паясоў моладзь вывучае выключна на практыцы. Да ініцыятывы падключыліся і нашы корэспандэнты. Таким основным элементом женского свадебного костюма, конечно, была такая хустка, платок. Вот он носился вот так, как верхняя одежда у невесты. Вольга Квашко беларускую культуру вывучае з юнацтва. Асаблівая ўвага майстра нацыянальнаму касцюму. За плячыма не адзін дзесятых экспедыцый, якія папаўнялі скарбонку ведаў пра касцюм менавіта сенінскага рэгіёну. В костюме очень много загадок, которые мы потихонечку разгадываем, потому что народный костюм, в нем заложена вся многовековая мудрость поколений. Первый наш костюм мы нашли узор в экспедиции. Нам посчастливилось, что саму первую вот рубашку мужского костюма нам подарили. И, конечно, когда ты бываешь в экспедиции, за каждой вещью жизненная история. История не просто отдельно взятого человека, история целой семьи, история целого рода. Да вывучэння рамёстваў, абраду і традыцыі падключылася і моладзь. За рукадзелем дзяўчаты і юнакі. Падчас праекта яны самастойна вучацца ткаць рушнікі і знаёміцца з асаблівасцямі сенінскага строю. Спачатку па книгах, а после с иголкой в руках. Я занимаюсь уже не первый год в Доме ремесел. Хожу сюда после школы со своими подругами. Вот, узнаю очень много нового, шью, вышиваю.
У калекцыі Сенінскага дома рамёстваў аўтэнтычныя і адноўленыя народныя касцюмы. Кожны элемент адзення мае сваё значэнне. Напрыклад, нявесты падчас падрыхтоўкі вясельных убораў праз узоры праграмавалі сябе і абранніка на шчаслівы лёс. Касцюмы захоўвалі ў якасці сямейнага абярэга. Цікава, што для мужчынскага касцюма характэрны 4 колеры – чорны, жоўты, сіні і чырвоны. Жаночыя уборы па колеравай гаме больш стрыманыя. Узоры на іх вышывалі чорнымі і чырвонымі ніткамі. Па атрыбутах вясельнага касцюма раней вызначалі, з якой сям'і нявеста. Сакрэты адкрываў вянок, які упрыгожваў вэлюм. Мы узнали, как выглядит костюм жениха, невесты, различные костюмы того времени, что означает, всю символику, что означает каждый символ. Я считаю, что это наша прямая обязанность знать и помнить традиции наших предков, передавать их следующим поколениям. Удзельнікі творчага праекта дасканала вывучаюць не толькі тонкасці адзення. Летам у сяно пакажуць старажытны вясельны абрад, згодна з усімі традыцыямі нашых продкаў. Усе жадаючыя могуць далучыцца да маштабнага праекта па адраджэнні рэгіянальнага строю, які рэалізуецца установай у год культуры. Наталья Байнарович, Марина Романовская, Александр Петровецкий, Сяно. Прыгожая і абаяльная жанчына, яркая актрыса, вядучы майстар коласаўскай сцэны прымае ў гэтыя дні віншаванне сваіх калег, родных і сяброў не толькі з нагоды 8 сакавіка. Галіна Букаціна атрымала ганаровае званне заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь. 35 гадоў яна аддала роднаму тэатру. У чым сакрэт творчага даўгалецця, пацікавіліся нашы карэспандэнты. Якія ролі не іграла Галіна Букаціна, усе яркія і запамінальныя. Актрыса шырокага творчага дыяпазону, яна заўсёды запатрабавана на любімай сцэне. Прыйшла ў тэатр адразу пасля вучобы і затрымалася, як аказалася, назаўсёды. Тут і сыграла сваю першую ролю, чэхаўскую Ганну ў «Вишнёвым саде». Всегда начинать с классики, это знаете, так... И в то же время это очень ответственно. Вот. Ну, а потом дальше мне был очень, так сказать, на тот момент важен и школа какая-то. Все, что Дударев писал, вот во всех его, так сказать, спектаклях я играла, потому что практически все постановки здесь были у нас. Уласцівыя ёй жаночасць і абаяльнасць, працавітасць, высокі прафесіяналізм дазволілі Галіне Мікалаіўне заняць вядучае месца ў коласаўскай трупе. Ёй пашчасціла працаваць са знакамітымі акцёрамі і рэжысёрамі і назапасіць каласальны вопыт. Нездарма маладзейшыя калегі лічаць яе самай інтэлектуальнай актрысай. Сапраўды, Галіну Букаціну не зблытаеш ні з кім. Не згубіцца, а заиметь свой голос, взять свою ноту, стать таким чином особой, вот это может быть самая головная задача. Не все, протупавшие не только 35, а может 45 годов, не все доходят. Такая жесткая профессия. Галина Миколаевна это удается. Вот это, по-моему, самое важное. Галіна Мікалаіўна стварыла нямала яркіх запамінальных вобразаў. Лябёткіна, каралева Бомна, фрау Лора, шекспіраўская Маргарыта. Многія з іх былі ўдастоены шырокага прызнання публікі і шматлікіх узнагарод. І вось, бадай, самае высокае прызнанне яе творчых заслуг – ганаровае званне «Заслуженная артистка Республики Беларусь». Чем раньше будет оценен труд человека, тем больше ему даст сил дальше как-то быть, творить. Ну и вообще радоваться всему жизни. Яна для нас королева Бона, яна для нас прыгожая жанчына, гераіня. Цяпер ужо ў сярэднім пакаленні, калісьці у маладзенькая яна была, калі іграла Аню у «Вишнёвым саде». Яна прыгожая і вельмі патрэбная ў тэатры актрыса. А значыць, у таленавітай актрысы ўсё яшчэ наперадзе. І новыя ролі такія ж яркія, цікавыя і запамінальныя. І цёплыя, шчырыя сустрэчы са сваімі любімымі гледачамі на роднай сцэне. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Дарыць радасць людзям. 90-гадовы юбілей і 70-годдзе творчай дзейнасці адзначыў днямі Аркадь Юрьевич Шаук. Сталаму пакаленню віцяблян ён вядомы як удзельнік народнага ансамбля песні і танца «Маладосць» і іншых творчых калектываў горада, а таксама як канферансье на шматлікіх канцэртах. Апошнім часам жыццё Аркадзя Шаука цесна звязана з ансамблем «Наша песня». Музыка суправаджае яго ўсё жыццё, і нават у дзень свайго юбілею артыст не ўтрымаўся ад спеваў. Закрутила
В 43-м меня забрали в армию, разведчик, десантник, парашютист, полсад прыжков напрыгал. Ну, и сходил все за границу на своих двоих, запевал на полк, на роту. И как начал петь, не могу остановиться. По-моему, счастливее меня нету. Вось ужо 64-й год музай Аркадзя Шалка з'яўляецца яго жонка Раіса. Юбіляр не хавае, што менавіта каханне дапамагае яму ва ўсім. Таму і ўсе цёплыя словы ў дзень нараджэння адрасуе сваім родным – жонцы, дачцэ і ўнучцы. Дзіцячы ансамбль лыжачнікаў з 33-й віцебскай школы ў гэтым годзе выступіць на славянскім базары. Тут прафесійна іграюць на лыжках нават першакласнікі. Гучанне беларускіх народных песень у выкананні юных артыстаў ацаніла і наш корэспандэнт Настасья Броўка. На гэты урок музыкі дзеці бягуць як на свята, бо тут за стук і шум ставіць выдатна. Першакласнікі старанна асвойваюць гульню на старадаўнім ударным інструменце. Гэтыя дзеці – падрыхтоўчы склад ансамбля. Малыя з цікавасцю грукаюць драўлянымі лыжкамі. Музычны кіраўнік ужо дазваляе ім выбіраць песні для рэпертуару. Мы уже подбираем произведения сами. Значит, я им проигрываю несколько произведений. Что им понравилось, то и мы будем играть. А то, что понравилось, учится буквально на лету. Уже техника владения ложками у нас есть, а как, в каком их порядке соединить, мы решаем по ходу. Гуляюць школьнікі так паламяна, што лыжкі хутка ламаюцца, адлятае верхняя частка. Увогуле, жыццё музычнай лыжкі доўжыцца не больш за год. А вось на сталовых металічных лыжках мілагучнай мелодыі не сыграеш, атрымаецца толькі цяжкі рок. Віртуозна працаваць гэтым інструментам умеюць усе, а вось сыграць прыгожую мелодыю здолее не кожны. Гэта майстэрства не з лёгкіх. Тым больш, што музычныя лыжкі адрозніваюцца ад простых сталовых і знешне, і па гуку. Навучыцца граць на лыжках не так проста. Трэба мець пачуццё рытму і добрую каардынацыю. А яшчэ кожны нумар – невялікая тэатралізаваная пастаноўка. Таму, каб патрапіць у школьны ансамбль, трэба яшчэ прайсці кастынг. Я видел, как играют старшие дети. У нас был концерт, мы сидели. И мне понравилось. Ну, я решил заняться ложками. Учитывая то, что мой учитель по аккордеону, это был учитель по ложкам. Я начал заниматься. Играем на ложках, нам это все очень интересно, ну и мы отжигаем на сцене. Еще собираемся со всем коллективом, и мальчики, и девочки, и начинаем придумывать движения. Заўважылі юных віцебскіх артыстаў і за мяжой. Нядаўна іх запрасілі прыняць удзел у фестывалі беларускай музыкі ў Францыі. З-за тэракту паездку прыйшлося адмяніць, але запрашэнне застаецца ў сіле. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Каманда Віцебскага кадэцкага вучылішча стала пераможцай першай спартыўнай эстафеты на прызы начальніка ўпраўлення ўнутраных спраў аблвыканкама. Будучыя афіцэры апярэдзілі каманду юных інспектараў дарожнага руху і зборную падлеткаў, якія знаходзяцца на ўліку ў інспекцыі па справах непаўналетніх. Якія заданні падрыхтавалі арганізатары і як іх пераадольвалі удзельнікі стартаў у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Показать добрую фізічную падрыхтоўку і бліснуць ведамі правілаў дарожнага руху. На гэты раз супрацоўнікі праваахоўных органаў вырашылі нестандартна падысці да вядомай усім Спартландыі. Зараз падлеткі шмат часу праводзяць за камп'ютарамі і планшетамі. Карысці здароўю ад гэтага ніякай. На вуліцы дзеці не гуляюць, губляюць навыкі бяспечных паводзін на дарозе. Каб паказаць перавагу здаровага ладу жыцця і засяродзіць увагу на правілах дарожнага руху, арганізатары сабралі разам каманды кадэтаў, школьнікаў і цяжкіх падлеткаў. Состязаться им не просто. Например, здесь участвуют с Витебского района, это участники кадетского училища. Соответственно, у них уже своя команда сплоченная, то есть они главные претенденты на победу. С октябрьской стороны предоставлена команда из числа несовершеннолетних, состоящих
на учете в органах внутренних дел. В рамках этого мероприятия мы придумали им и решение тестов по правилам дорожного движения, тестов по дорожным знакам, то есть не только прыгать и бегать они будут, естественно, но и немножко подумают. У першых конкурсах юнакам трэба было прадэманстраваць хуткасць, спрыт і кемлівасць. Як высветлілася, удзельнікі эстафеты чакалі больш сур'ёзных выпрабаванняў, а таму практычна не стаміліся. Не очень сложно. Так у нас в кадетском училище все более серьезно, нагрузка более сложнее. Занимались как бы обычной физкультуре, нас там по раз или бегать, отжиматься, прыгать. На физкультуре нагружает намного больше, чем здесь. Здесь как бы один раз пробежал, вот и все. Пасля прыйшла чарга ўзгадаць правілы дарожнага руху. І тут з лёту знайсці адказы на ўсе пытанні не атрымалася. Узнікла працяглая пауза. Не дапусціць памылкі і правільна рашыць задачы ПДД дазволіў толькі агульны мазгавы штурм. Адным словам, першая спартыўная эстафета, ускладненая тэарэтычнымі пытаннямі, атрымалася не вельмі дынамічнай. Праграму спартланды супрацоўнікам праваахоўных органаў трэба будзе ўдасканаліць, зрабіць больш разнабаковай. Бо такія старты патрэбны і павінны стаць традыцыйнымі. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Хакейны сезон на Віцебшчыне завяршыўся. Наступае пара валейбольных гульняў плэй-офф. Баскетбольны розыгрыш таксама выходзіць на фінішную прамую. Праверку на фоне мацнейшых спартсменаў краіны на гэтым тыдні пройдуць нашы батутысты, акрабаты і цяжкаатлеты. Адным словам, балельшчыкам сумаваць не прыйдзецца. Апошнімі навінамі рэспубліканскіх стартаў гатовы падзяліцца мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне, Вольга, і пачну з сумнай навіны. Наваполацкі хімік СКА не змог пераадолець першы бар'ер гульняў плэй-офф. У 1/4 розыгрышу нашы землякі з сухім лікам 0-4 прайгралі сталічнаму юнацтву. Затое наступае гарачая пара плэй-офф у чэмпіянаце краіны па валейболе. Першым сапернікам марка ВДТУ стане Аршанскі ўзлёт. І не забудзем, што на наступным тыдні абласны цэнтр прыме першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце і чэмпіянат Беларусі па спартыўнай акрабатыцы. Пачну з прадстаўнікоў гульнявых відаў спорту. Па выніках гладкага чэмпіянату марка ВДТУ заняла 7-е месца ў розыгрышы. Такім чынам, на першай стадыі плэй-офф, каб працягнуць барацьбу за медалі, віцебляне сустрэнуцца з камандай першай лігі. Гэта Аршанскі ўзлёт. Першая сустрэча пройдзе на пляцоўцы саперніка 7 сакавіка. Гульня ў адказ 12-го ў Віцебску. Нагадаю, што зараз барацьба ідзе да 2 перамог. У гэты ж дзень у абласным цэнтры пройдуць матчы чэмпіянату Беларусі па баскетболе. Пасля месячнага перапынку падапечныя Руслана Байдакова ў родных стенах сустрэнуцца з гродзенскім прынёманнем. Віцебляне выступаюць у квартэце Б, дзе аднаасобна ўзначальваюць турнірную табліцу. На гэтай стадыі розыгрышу сапернікі праводзяць па 2 спараныя сустрэчы, і другі матч паміж камандамі пройдзе ў нядзелю 14 сакавіка. А на пачатку тыдня абласны цэнтр прыме першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Турнір стане праверкай бліжэйшага рэзерву нацыянальнай зборнай, якім з'яўляюцца нашы землякі, а таму трэнеры чакаюць сабраць салідны ўраджай медалёў. А вось мясцовыя прадстаўнікі спартыўнай акрабатыкі пакуль аб гэтым толькі мараць. 10 сакавіка ў Віцебску пройдзе чэмпіянат краіны. Змагацца за ўзнагароды ва ўсіх відах праграмы віцебляне не змогуць, але ў выступленнях змешаных пар і троек маюць шансы пазмагацца за п'едэстал. І завяршу агляд выязнымі стартамі. 11-13 сакавіка ў Мінску пройдзе першынство Беларусі сярод моладзі па таэквандо. Прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў прэзідэнцкага краю разглядаюцца як галоўныя прэтэндэнты на першае агульнакаманднае месца. У гэтыя ж тэрміны ў стайках збяруцца цяжкаатлеты, каб разыграць Кубак Беларусі. Віцебляне дэлегуюць туды больш за 20 спартсменаў, кожны з якіх можа пазмагацца за медалі. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Трэба развітвацца. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён, а мы працягваем. Пачатак вясны – жаночае свята. Урачыстае мерапрыемства, прысвечанае Міжнароднаму дню жанчын, прайшло ў канцэртнай зале Віцебск. У гонар мілых і абаяльных жанчын гучалі самыя цёплыя і шчырыя словы ўдзячнасці за іх мацярынскі клопат і ўвагу, самаадданую працу, актыўную грамадскую пазіцыю. Сярод запрошаных перадавікі вытворчасці, жанчыны-кіраўнікі і грамадскія дзеячы. Праздник международный женский, и я как мать считаю, что это праздник матери, женщины, которая отдала всю свою жизнь воспитанию детей, хороших детей. По-настоящему понять, скажем так, женщин можно только когда стал отцом, тем более дочери. Вот. Поэтому именно 8 марта – это тот день, когда мы, мужчины, пытаемся быть лучше, когда мы стараемся, когда мы пытаемся, скажем так, быть достойными вас. Спасибо вам большое за то, что вы есть женщины. Без вас мир будет другим.
Дарэчы, прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва ў Віцебскай вобласці больш за 640 тысяч, гэта 54% дарослага насельніцтва. Жанчыны становяцца больш самастойнымі, ўжо не спяшаюцца замуж. Сярэдні ўзрост віцебскай нявесты 20-24 гады. Мацярынства таксама становіцца свядомым выбарам. Калі ў 2010 годзе за першым адпраўляліся ў 24 гады, то ў 2015 у раддом ідуць ужо пасля 25 гадоў. У мінулым годзе маці сталі каля 13 тысяч. Жанчын пры дзвінне большая частка з іх нарадзілі другое або трэцяе дзіця. Жыхаркі вёскі Росіца Верхнядвінскага раёна напярэдадні 8 сакавіка атрымліваюць тюльпаны. Здаецца, нічога незвычайнага, але кветкі гэтыя спецыяльна да свята, который год вырошчвае мясцовы ксёндз Чэслаў Курэчка. Аб простых рэчах, з якіх складаецца шчасце, нашы корэспандэнты. Кветкамі Чэслаў Курэчка захапляецца з дзяцінства, іх вельмі любіла маці. Дзе б не працаваў ксёндз, найперш разбівае кветнік. Калі 8 гадоў таму прыехаў у Росіцу, вырашыў упрыгожыць мясцовую сажалку німфеямі. Дзеля гэтага нават падводным плаваннем прыйшлося заняцца. Уся вёска збеглася і глядзела, што тут новы ксёндз вытвараюць. Ну, а потым як зачалі праз і все кажуть, ай, ой, які ти молодчина, слухай, так ми ніколи в житті не бачили. Летом Росіца патанае ў кветках. Ля касцёла не менш за 300 відаў раслін, дэкаратыўных кустоў і дрэў. Нават зараз, у пачатку вясны, каб апынуцца ў красавіку, дастаткова зайсці да Чэслава Курэчкі ў госці. Жыхаркі Росіцы з удзячнасцю прымаюць кветкі. Каждую вясенечку цвітуць тюльпанчики, рано садять, доглядають. І спасибо, ойченьку, дай Боженька здоров'ячка, всього хорошого. Чырвонымі тюльпанамі любуюцца удзельніцы самадзейнага калектыву «Сар'яначка». Даўнія знаёмыя Чэслава Курэчкі ў адказе за добры настрой вяскоўцаў падчас усіх святаў. Мы стваральнікі настрою. Ад таго, як мы выступаем на сцэне, залежыць і заўтрашні дзень нашай вёскі, нашага гарадка і нашага сельгаспрадпрыемства. Бо мы ж павінны на сцэне спрацаваць так, каб нашы сельчане адпачалі настолькі, каб на наступны дзень з новымі сіламі у працу. Добры настрой сваімі рукамі вучаць ствараць у творчай майстэрні, што працуе ў Верхнядвінскай гімназіі. 3D-паштоўкі ў тэхніцы скраббукінг і кветкі хендмейд водар жывых кветак не заменяць, але стануць модным дапаўненнем да іх. Это шпажка обыкновенная, клей и креповая бумага. И начинаем крутить по вертикали. В итоге у нас получаются вот такие первые замечательные весенние цветы гиацинты. На майстар-клас прыходзяць нават дарослыя мужчыны. Агульнае правіла для ўсіх: падарунак павінен быць зроблены з любоўю. Тады ў снежным сакавіку ў душы будуць квітнець першацветы. Віктор Праліч, Ольга Маслоўска, Александр Петравецкі, навіны, Верхнядвінскі раён. Кветкі як сімвал вясны. Да свята яны якраз дарэчы. Цеплыні, станоўчых эмоцый і усмешак вам. Сустрэнемся роўна праз тыдзень у выніковай праграме «7 дзён».